календарі нядзеля 15 красавіка. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Самыя цікавыя навіны ў рэпартажах нашых корэспандэнтаў. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Палова раёнаў Віцебскай вобласці прыступілі да вясенніх палявых работ. Аграрыі вядуць сяўбу ранніх яравых збожжавых і зернебабовых культур выбарачна, на тых палетках, дзе можа заехаць тэхніка. Пры спрыяльных умовах надвор'я ўжо на наступным тыдні гаспадаркі масава пачнуць пасяўную кампанію. Сёлета яравы клін у вобласці складае больш за 400 тысяч гектараў, у тым ліку 240 тысяч гектараў адводзіцца пад збожжавыя культуры, каля 80 тысяч пад рапс. Інтэграцыя дыктатуры тэхналогій, матывацыя працы, аптымізацыя затрат і падрыхтоўка кадраў. Стратэгію развіцця аграпрамысловага комплексу Віцебскай вобласці абмеркавалі на семінары-нарадзе з удзелам старшыні Віцебскага аблвыканкама. Мікалай Шарстнёў патрабаваў ад кіраўнікоў цалкам змяніць стыль і метады работы. Аграрны сектар зараз гэта трэць валавога рэгіянальнага прадукту вобласці, без уліку нафтаперапрацоўкі і энергетыкі. Кожны пяты рубель экспартнай выручкі фарміруюць арганізацыі АПК, а адзін працаўнік вёскі дае работу 10 гараджанам. Пры гэтым даход на аднаго працаўніка АПК ў 1,5 раза вышэйшы, чым у сярэднім па вобласці. Стратная на працягу апошніх 5 гадоў сельскагаспадарчая галіна летась урэшце выйшла на прыбытковую работу. Наша здымачная група даведалася, якім шляхам далей пойдзе АПК рэгіёну. Размову з кіраўнікамі, што маюць дачыненне да сельскай гаспадаркі, кіраўнік вобласці пачынае з праблемных момантаў. Адзін з іх – тэхнічнае абсталяванне, якое зношана на 70%. Штогод парк абнаўляецца на 1,3%, і ў маштабах вобласці гэта слёзы. Новых падыходаў патрабуе жывёлагадоўля, дзе толькі 6-я частка ўсіх малочна-таварных фермаў абсталяваная сучаснымі даільнымі заламі. Астатнім пераваліла за 30 і 40 гадоў. Пры такіх дадзеных павышаць аб'ёмы вытворчасці сельгаспрадукцыі, зніжаць затраты і атрымліваць прыбытак нерэальна. Таму і ўстае пытанне пра абсалютна новую стратэгію развіцця АПК. Пазіцыі вобласці ў гэтым накірунку падтрымлівае кіраўнік дзяржавы. Прыняцце указа прэзідэнта нумар 320 і стварэнне 4 інтэграцыйных структур паказвае беспамылковасць абранага шляху. Як вынік, стабілізавалася сітуацыя з разлікамі, узраслі і эканамічныя паказчыкі сельгасарганізацый. Практыка паказала, найбольш эфектыўна працуюць буйнатаварныя прадпрыемствы з замкнутым цыклам вытворчасці ад поля до прилавка. Создали 4 интеграционных структуры, куда ввели сельскохозяйственные организации, объединили мясную переработку, молочную переработку, комбинаты хлебопродуктов и замкнули фирменной сетью торговли. Изыскав, снизил, оптимизировал затратную часть, получил выручку, получил прибыль и перераспределив ее снова же туда, вниз, в поле, в ферму, в сырье. Мы должны сделать сырье самым дешевым, получить максимальный урожай, максимальный привес, максимальные удои, тем самым переработка станет еще более крепкой. Пры гэтым стаўку зробяць і на развіццё фермерства, а таксама найбольш паспяховых буйных сельгаспрадпрыемстваў у вобласці, а іх 1,5 дзясятка. З тым, каб у перспектыве паглынуць стратныя і бесперспектыўныя. Стаіць задача аптымізаваць затраты не менш чым на 15% і ў 2 разы павялічыць вытворчасць сельгаспрадукцыі. Перашкаджае тут дэфіцыт кваліфікаваных кадраў, які з кожным годам усё больш востра адчувае аграпрамысловы комплекс. Выйсце ў фінансавым стымуляванні за высокапрадукцыйную працу. Спецыялісты жывёлагадоўлі, ветурачы, заатэхнікі, тэхнікі па штучным асемяненні жывёлы, загадчыкі фермаў адчуюць гэта першымі. Іх заробкі ў самы бліжэйшы час узрастуць у 2,5 разы пры ўмове эфектыўнай вытворчасці. Распараджэнне прынялі ўлады вобласці.
В зависимости от прироста объемов производства будет выплачиваться надбавка за сложность и напряженность до 150%. Уровень заработной платы при выполнении всех заданных параметров, при выполнении бизнес-планов сельскохозяйственных предприятий специалистов среднего звена и главных специалистов может прирасти в 2,5 раза и составить от 1500 до 2000 рублей в месяц. Сельскагаспадарчая галіна мае патрэбу ў высокакваліфікаваных кадрах. Рэалізоўваць новую стратэгію развіцця АПК в обласці ўлады давераць маладым. Выпускнікоў аграрыяў замацуюць за паспяховымі гаспадаркамі, каб не проста вучыцца, а свежымі сіламі перазапусціць сельгасвытворчасць. Ольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Практыкі падрыхтаваць прафесіянала немагчыма. Гаворка пра гэта таксама вялася на семінары нарадзе. І ўпраўленне адукацыі аблвыканкама зараз рыхтуе змяненні ў вучэбныя планы, каб павялічыць практычныя заняткі для навучэнцаў сельскагаспадарчых спецыяльнасцяў ліцэяў і каледжаў больш, чым удвая. Пасля вучобы і работы па размеркаванні маладыя людзі нярэдка не застаюцца працаваць у вёсцы. Пераламіць сітуацыю павінна замацаванне навучэнцаў сельскагаспадарчага профілю за лепшымі гаспадаркамі рэгіёну. В этом году мы начинаем уже работу на крупных предприятиях, и наши учебные заведения будут направлять туда учащихся, там, где будет большое количество учащихся с мастерами производственного обучения, для того, чтобы на базе сельхозорганизации уже организовать на современном производстве, на современной технике процесс обучения, для того, чтобы ребята в последующем получили высокие знания, были подготовлены уже для работы предприятий. И одна из задач, чтобы предприятия могли, посмотрев на ребят на практике, выбрать себе лучше, пригласить их на работу, тех ребят, которые будут работать достойно. У Віцебскай вобласці кадры для аграрнага сектара рыхтуюць 13 каледжаў і ліцэяў і Акадэмія ветэрынарнай медыцыны. Штогод яны выпускаюць каля 1000 маладых спецыялістаў. Акрамя таго, на базе школ у кожным раёне вобласці сёлета з'явяцца аграрныя класы для прафесійнай арыентацыі будучых выпускнікоў. Гарадоцкі аграрна-тэхнічны каледж – адна з буйнейшых у вобласці устаноў профільнай адукацыі. Кожны год працаўладкоўвае больш за 300 сваіх выпускнікоў у гаспадаркі Прыдзенскага краю. Якія змены тут рыхтуюць у сістэме падрыхтоўкі і што трэба зрабіць, каб моладзь замацавалася на вытворчасці? Артур Смалякоў шукаў адказы. Сёння Гарадоцкі аграрна-тэхнічны каледж – перадавы цэнтр падрыхтоўкі кадраў для АПК Віцебскай вобласці. Рыхтуюць тэхнікаў-механікаў, вадзіцеляў, трактарыстаў, машыністаў, слесараў па рамонце машын і абсталявання. Усяго каля 870 навучэнцаў па 6 спецыяльнасцях. Получаем мы удостоверение водительское как тракторной категории АБ, так и водительское удостоверение легкового и грузового автомобиля БЦ. Научился понимать устройство автомобилей и тракторов, ну и также производить их разборку и сборку. С отцом было интересно разбирать машины, а здесь так еще совпало, что и живу рядом, и как-то нам близко ездить, и вот. Ну, интересная профессия, самому интересно дальше, надеюсь, что пойду дальше обучаться. Рамонт навучальных карпусоў, добраўпарадкаванне тэрыторыі, набыццё новай тэхнікі. Эканоміць на падрыхтоўцы спецыялістаў нельга, упэўнены ў каледжы. Мэта установы сёння – асучасніць праграму падрыхтоўкі сельскагаспадарчых кадраў. В течение ближайших 2 месяцев мы оборудуем современных 2 лаборатории для именно изучения и обучения ребят для работы на энергонасыщенных тракторах, которых выпускает сегодня Минский тракторный завод. И хочу сказать, что это все будет сделано за счет именно предприятия самого, за счет МТЗ. Такая же договоренность у нас есть и с Кировским заводом Ленинградской области. Это нам позволит более качественно готовить ребят и таким образом, чтобы, приходя на работу в хозяйство, они не раскрывали глаза, видя новую технику, а сказали: да, мы на этой технике обучались, мы готовы сесть, работать и выполнять тот перечень работ, который будет поставлен руководством. Запатрабаванасць у мясцовых спецыялістаў сёння высокая. Сельгасарганізацыі вобласці кожны год падпісваюць з гарадоцкім каледжам дамовы на навучанне, якія прадугледжваюць выплату стыпендый і адпрацоўку па размеркаванні. Адзін з галоўных партнёраў – гарадоцкая птушкафабрыка. У выніку плённага супрацоўніцтва у выйгрышы кожны.
На мне находится весь автомобильный парк, то есть все фургоны, которые разводят продукцию по магазинам, также машины, которые привозят корм. Во время обучения в колледже я проходил практику также здесь на фабрике. Знаний было достаточно технических, документации больше подвело последующее обучение в Минске, в Бату. Специалисты, которые выходят уже с аграрно-технического колледжа, предоставляем место работы. Также оказываем друг другу взаимопомощь, услуги какие-то. На сегодняшний день, допустим, на нашем предприятии практику как механики, так и электрики проходит порядка 10 человек. З 1 верасня тэрмін навучання ў каледжы скарачаецца да 3 гадоў, а час практыкі павялічыцца да 8 месяцаў. Удзел у пасяўной, нарыхтоўка кармоў, уборка ўраджаю. У перспектыве ўвесь комплекс сельгасработ. Кіраўніцтва каледжа ўпэўнена, праца ў лепшых гаспадарках вобласці паспрыяе замацаванню маладых спецыялістаў на вытворчасці. Очень серьезную работу ведем с интегрированными структурами, то есть теми хозяйствами, в которых сегодня создается мощная материально-техническая база, где культура земледелия высокая, где у них достаточно хорошие результаты работы. И таким образом сегодня часть ребят мы уже направляем именно в эти хозяйства, в том числе и Городокского района, Витебский район, Шумилинский, то есть те, которые ближе к нам. Так, чтобы ребята могли максимально получить какие-то более качественные навыки. Ствараць матывацыю і мяняць падыходы. Мадэрнізацыя сістэмы прафесійнай адукацыі сёння галоўная умова вырашэння праблемы дэфіцыту кадраў у вёсцы, упэўнены ў гарадоцкім каледжы. І тут ужо даўно пачалі працаваць у патрэбным накірунку. Артур Смалякоў, Леонид Табола. Навіны гарадок. Забеспячэнне вёскі высокакваліфікаванымі кадрамі – адна са складаючых новай стратэгіі развіцця АПК в обласці. І тут матэрыяльны стымул іграе немалаважную ролю. Распрацаваныя і новыя падыходы ў налічэнні заработнай платы механізатараў, што будуць задзейнічаны на вясенніх палявых работах. На сегодня в преддверии посевной стоит обратить внимание на оплату труда трактористов-машинистов, которые будут привлечены к весенне-полевым работам. Сегодня тоже будет представлена совершенно новая упрощенная система оплаты труда, учитывая, что люди будут работать практически сутками, с 6 до 9 в 2 смены. Сегодня значительно повышаем уровень заработной платы этих категорий специалистов сельскохозяйственного производства. Мы надеемся, что данная мотивация труда позволит нарастить объемы производства, соответственно, нарастить выручку, заинтересовать работников в конечном результате своего труда. Зараз у вобласці распрацоўваецца сістэма аплаты працы ў аграрным сектары. Галоўным крытэрыем будзе яе прадукцыйнасць. Замацаваць маладыя кадры на вёсцы дапамогуць і новыя сацыяльныя стандарты для камфортнага жыцця, якія павінны быць створаныя ў невялікіх гарадах, пасёлках і ў вёсках. Такую задачу Александр Лукашенко паставіў кіраўнікам рэгіёнаў на рэспубліканскім семінары нарадзе аб развіцці сяла. Таксама прэзідэнт краіны даручыў ураду выпрацаваць дзейсны механізм стварэння вёскі будучага. Канцэпцыя ўключае эфектыўнае выкарыстанне пустуючага жылля ў малых вёсках і на хутарах, стварэнне транспартнай даступнасці нават у самыя аддаленыя вёскі, паўнавартаснае сацыяльнае абслугоўванне. Прыкладам вёскі будучага з'яўляецца пасёлак Копысь Аршанскага района. Дарэчы, падобныя з'явяцца ў кожным рэгіёне краіны. Аб гарадскім жыцці ў сельскай мясцовасці наступны рэпартаж. Старшыня Копыйскага пасялковага выканкама Кацярына Вацура асабіста праводзіць экскурсію для нашай здымачнай групы. Вясенні сонечны дзень натхняе на прагулкі пешу па маляўнічых мясцінах. Заасфальтаваныя вуліцы і завулкі, дагледжаныя дамы і ідэальны парадак ва ўсім гарпасёлку. Гэта першае, што кідаецца ў вочы. У невялікага гарадскога пасёлка багатая гісторыя. Інфармацыйны стэнд на беларускай, рускай і англійскай мовах запрашае наведаць сярэдневяковае гарадзішча. Драўляныя альтанкі, лаўкі, назіральныя з'явіліся пасля маштабнай рэканструкцыі. У мясцовых жыхароў бераг Дняпра – улюбёнае месца адпачынку. Сами мы родились здесь, выросли, наши родители, наши дедушки, бабушки. А сегодня мы хотим, чтобы наша малая родина, наш поселок Копысь жил и развивался дальше. Гэты памятны знак у цэнтры гарадскога пасёлка сведчыць аб працавітасці і таленце мясцовых жыхароў. Копысь – адзін са старажытных цэнтраў мастацкай керамікі на тэрыторыі Беларусі. Посуд, жаночыя ўпрыгожанні рабілі ўжо ў 14 стагоддзі. Копыцкія майстры праславіліся і ўменнем вырабляць дзіўнай прыгажосці пячную кафлю. Традыцыйнае народнае рамёства адраджаюць у гэтых сценах. Алена Сухаварова – кераміст у 3-м пакаленні. У яе руках гліна становіцца сапраўдным творам мастацтва.
Моя специализация – это изготовление напольных ваз и изделий сложной формы. Состоят из нескольких отдельно скрученных частей, потом это все собирается и получается готовое изделие. Наше учреждение является учреждением культуры нового типа, поскольку в нем в тесном взаимодействии находится организация культурно-досуговой деятельности населения и производственная сфера, то есть изготовление сувенирной продукции, которая реализуется по всей Республике Беларусь, что позволяет нам получать дополнительные доходы. Александр і Ірина Дроздовы неразлучны ўжо некалькі год, разам нават на рабоце. Ён майстар народных рамёстваў, яна прадавец у салоне-магазине. Кажуць, заўсёды марылі жыць у спакойным, утульным пасёлку, такім як Копысь. Тут людям доступны увесь социальный добробыт, никольки не горше за городский. Уютно жить, отсюда не хочется уезжать. Все хорошо, семья есть, ребенок есть. Что такое хорошо? Хорошо – это когда есть теплый дом, когда есть куда пойти детишкам, детский сад, где нормальные улицы, тротуары, где есть социальная сфера. Вот в Копысе все это сделано. Я считаю, что деревня будущее – это вкупе место, где хочется и жить, работать, любить жизнь, развиваться дальше. Вот в это, я думаю, что и стоит вкладывать все силы и средства. Захаваць сувязь з вытокамі, пры гэтым мець дабрабыт сучаснага жыцця, працаваць і дастойна зарабляць, у гэтым і ёсць сутнасць вёскі будучага. Цех па вытворчасці сыроў у Копысе адкрыўся больш за 10 год таму. Зараз тут працуюць 55 чалавек. У гарпасёлку выпускаюць 19 відаў сыроў. У бліжэйшы час на прылаўках з'явіцца пармезан делюкс, жунгалс і стары Амстердам. У нас молодежь работает, у нас средний возраст 35 лет. Мы помогаем и обучать их. Для тех людей, которые нуждались в жилье, у нас построено 3 коттеджных домика, проживают именно рабочие. Умацаваць сяло, забяспечыць аграрны сектар кваліфікаванымі кадрамі і спыніць аток насельніцтва ў горад. Усё гэта магчыма толькі з павышэннем якасці жыцця ў невялікіх населеных пунктах. Для гэтага і ствараецца праект «Вёска будучага», каб у бліжэйшы час жыццё ў беларускай глыбінцы па магчымасцях і камфорце не саступала гарадской. Віктор Праліш, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны Копысь, Аршанскі район. Віцебская вобласць гатовая да пасяўных работ. Такую выснову зрабіў старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў. Пасля інспекцыі гаспадарак Гарадоцкага, Докшыцкага, Глыбоцкага і Полацкага раёнаў вобласці. Ён адзначыў, што ў параўнанні з мінулым годам сітуацыя з нарыхтоўкай тукаў і паліва значна лепшая. Наша здымачная група пабывала з галоўным кантралёрам у Гарадоцкім раёне. Віктор Праліч працягне. Сельскагаспадарчае прадпрыемства «Паўночнае» – адна з тых гаспадарак, якія ўваходзяць у інтэграцыйную структуру, спецыялізуюцца на раслінаводстве і жывёлагадоўлі. На малочна-таварнай ферме ў Хортаве каля 200 кароў. Надой ад кожнай складае больш за 16 літраў малака, прычым экстра-класа. Но у вас сегодня, я так понимаю, проблема с людьми только, да? Что люди... Есть, по дояркам есть проблема немножко. В доимном зале как бы нет проблем, там нормально. Тут вот на этой ферме конкретно по дояркам есть. По животноводам нет, по-моему, мужики есть. Але ж галоўная тэма зараз – гатоўнасць тэхнікі да пасяўной кампаніі, адпаведны і кантроль за гэтым. На сегодняшний день из наших энергонасыщенных тракторов 10 единиц, все 100% они на ходу. Готовы, как говорится, по первому требованию идти в бой. Значит, по сельхозтехнике все сеялки, все культиваторы, все дискаторы тоже как бы готовы, плуги тоже готовы. Пахать нам немного надо, всего лишь 330 гектар надо поднять в этом году нам. То есть, ну, это для наших мощностей это 3-4 дня, и мы с пахотой покончим. У веснавы бой рвецца і Мікалай Чухноў. Апошнія 2 гады працуе на магутным трактары айчыннай вытворчасці. Кажа, за зіму застаяліся і зараз чакаюць адмашкі ад нябеснай канцылярыі. У планах, прызнаецца Мікалай, паспяваць выпрацоўваць 1,5-2 нормы. Мы уже пытались пахать немного резновато. Завтра будем обратно продолжить. Сеялку я подготовил, плуги тоже подготовил. І калі з тэхнікай і сельгаскадрамі праблем няма, то пытанне выклікае стан мехдвара. Навесці парадак неабходна. На гэтым акцентаваў увагу і старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў. Часть территории требует, конечно, облагораживания и
подсыпки, наверное, асфальтирования или бетонных работ. Ну и тоже не трагично, не критично. Я думаю, что при надлежащем приложении усилий и рук все эти недостатки в ближайшее время будут устранены. Ну а по готовности техники и людей, материально-технической базы, финансовые ресурсы, обеспеченностью топлива, я считаю, что вот, ну, на примере, по крайней мере, вот этого хозяйства, где мы побывали, и головного предприятия интеграционной структуры, считаю, что вот этот курс готов к проведению посевных работ. Рабочыя міжведамасныя групы па кантролі за аграрнай галіной працягнуць сваю работу. Па даручэнні прэзідэнта яны ахопяць рэгіёны не толькі Віцебскай вобласці, але і ўсёй краіны. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны, Гарадоцкі раён. Маёмасць павінна прыносіць уласніку прыбытак, а не генерировать страты на яго ўтрыманне і ахову. У Беларусі зараз актыўна рэалізуецца комплекс мер па ўключэнню ў гаспадарчы абарот нерухомай маёмасці, якая не выкарыстоўваецца. Як ідуць справы на Лёзненшчыне, якія будынкі прадаюцца, якія зямельныя ўчасткі прапануюць пакупнікам. Па Лёзненскім раёне праехала Юлія Устінова. У 2018 годзе Лёзненскі раён выстаўляе на продаж 21 аб'ект. У тым ліку комплекс з 4 будынкаў: школа са сталоўкай, майстэрнямі і дзіцячы садок. Усе памяшканні ў добрым стане, не патрабуюць рамонту. Першы аўкцыён адбудзецца ўжо ў маі. Яшчэ летась у гэтых сценах звінелі дзіцячыя галасы, аднак утрымліваць садок з некалькімі выхаванцамі стала занадта стратна. Малых перавялі ў другі садок, а будынак пайшоў з малатка. Асобным лотам памяшканні школы ў вёсцы Якубаўшчына. Каб маёмасць прыносіла прыбытак, а не назапашвала страты на ўтрыманне і ахову, трэба шукаць новага ўласніка, які здольны даць новае жыццё такім пабудовам. Если этот объект интересен для создания производства, мы его можем передать и безвозмездно под реализацию инвестиционного проекта. Это самое важное для нас, конечно, потому что это новые рабочие места, это новое поступление в бюджет нашего района. Асобам зацікаўленым прапануюць сёння будынкі камунальнай гаспадаркі, былыя аб'екты адукацыі і крамы райспажыўкааперацыі. Апошніх толькі ў Лёзненскім раёне 25. Адзін з такіх магазінаў плошчай каля 1000 квадратных метраў узяў у арэнду прыватны ўласнік і стварыў 60 рабочых месцаў. Адкрыў 2 вытворчыя цэхі і магазін. Самыя вялікія аб'екты нерухомасці, якія выстаўлены на продаж у Лёзне, гэта комплекс з 14 будынкаў агульнай плошчай больш за 5 гектараў і памяшканні былога кансервавага завода. Пабудовы на тэрыторыі прамысловай зоны гарадскога пасёлка чакаюць інвестараў. А ў самым цэнтры Лёзна другое жыццё атрымала былая школа. У рэканструяваным будынку размясціўся вялікі культурна-аздараўленчы цэнтр. Тут жа вядзецца будаўніцтва сучаснага бассейна. Мы приглашаем инвесторов смотреть. Вся эта информация есть на сайте районного исполнительного комитета, фонда облимущества. Для нас это важно, и мы приглашаем всех в наш район. Прапануюць у Лёзненскім раёне і зямельныя ўчасткі пад інвестыцыйныя праекты і для будаўніцтва жылых домов. У нас сформировано 2 земельных участка под инвестпроекты для предоставления инвесторам. Сформирован участок у нас для придорожного сервиса, это вдоль трассы М3. Так, у нас еще подобран 31 участок для строительства и обслуживания жилых домов с аукциона в частную собственность. 4 градостроительных паспорта уже изготовлено. 3 участка уже оформлены в Лиозно, 2, и в Черноручье 1 для предоставления гражданам, тоже с аукциона в частную собственность, для строительства жилых домов. Сёння ў Лёзненскім раёне можна набыць кавалак зямлі ад 6 до 25 сотак, коштам ад 1 до 3 тысяч рублёў. У Лёзні крыху даражэй. Дарэчы, прапаноўваюцца прывабныя участкі ў маляўнічых кутках. Юлія Устинова, Леонид Табола, навіны, Лёзненскі раён. Разработка нового закона о платежных услугах в Беларуси вышла на финишную прямую. В ближайшее время проект документа планируется представить на общественное обсуждение. А уже осенью его собирается рассмотреть парламент. Какие новые возможности для нас с вами откроет новый закон, расскажет ведущий экономист корпоративного бизнеса дирекции Белинвестбанка по Витебской области Алина Колокольчикова. Новый закон разрешит принятие платежей от физических лиц в пользу третьих лиц.
Одной из важных новаций станет возможность принимать платежи в обычных магазинах. И это особенно ценно для жителей небольших городков и деревушек. А еще магазины смогут выдавать наличные денежные средства держателям банковских платежных карточек. То есть в будущем человек сможет прийти в магазин не только за покупками, но и, к примеру, оплатить жилищно-коммунальные услуги. Новый закон предоставит широкие возможности интернет-магазинам, онлайн-площадкам, службам такси и доставки, и это далеко не весь список. К тому же появится возможность оплаты товаров и услуг и через различные интернет-платформы. Платеж будет производиться нажатием всего одной кнопки. Не нужно будет запоминать номер выставленного счета и использовать специализированные банковские программы. На уходящей неделе обсуждался не только проект закона о платежных услугах, но и изменение курса российского рубля на валютной бирже. Резкое падение российской валюты повлекло увеличение курса доллара и евро в начале недели. Чем закончились такие колебания и какой курс сложился на сегодня, расскажем прямо сейчас. Самым жарким днем уходящей недели на валютных торгах оказалась среда, 11 апреля. Эта дата принесла европейской валюте достижение нового исторического максимума в 2 рубля 56 копеек. Американский доллар в этот день также вырос, достигнув максимального уровня, до которого он поднимался лишь в феврале 2016 года. В конце недели российский рубль начал восстанавливать свои позиции, позволив белорусскому рублю немного отыграть потерянное по отношению к доллару и евро. В итоге на сегодня курс доллара составляет 2 рубля 4 копейки, курс евро – 2 рубля 51 копейку. Стоимость российской валюты – 3 рубля 31 копейка. С вами была Алина Колокольчикова и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи! Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней». И мы продолжаем. Буйнейшы беларускі рэтэйлер «Еўрагандаль», які кіруе магазинамі «Еўраопт» і «Бруснічка», прыступае да комплекснага абслугоўвання жыхароў сельскіх населеных пунктаў Аршанскага района. На днях адразу 3 міні-маркеты «Еўраопт» адчынілі дзверы ў населеных пунктах Бабінічы, Заслонаўка і Высокая. У перспектыве на Аршаншчыне падобных крам плануецца адкрыць 33. Яны размесцяцца ў былых будынках Белспажыўсаюза. Комплекснае абслугоўванне сельскага насельніцтва на новым сучасным узроўні – прыярытэт кампаніі «Еўрагандаль». Як доказ гэтага асартымент і кошт на тавары штодзённага попыту аднолькавыя як для гараджан, так и для жыхароў глыбінкі. Открытие магазинов крупнейшей торговой сети «Евроопт» сегодня с нетерпением ждут жители сельской местности по всей Беларуси. Еще в 2014 году исследования информационно-аналитического центра при администрации президента показали, что 93% опрошенных утвердительно ответили, что хотят, чтобы в их населенном пункте был «Евроопт». Проведенный опрос международной компании «Нильсон» в феврале 2018 года показал такие же результаты. Это первый и долгожданный в Бабиничах Аршанского района «Евроопт». С его открытием у местных жителей отпала потребность ездить за 11 километров до ближайшего магазина этой сети. После передачи объекта Белкопсоюза в аренду крупнейшему белорусскому ритейлеру, в нем за короткий срок провели необходимые работы по трансформации торговой площади. Бывший сельский магазин теперь носит узнаваемое название «Евроопт». Хороший ассортимент, богатые цены против нашего магазина старого. Здесь, конечно, большой выбор. Я думаю, будет пользоваться спросом этот магазин. Не надо будет ездить в город. Вот. А то ездишь в город, тащишь сумки с собой. А теперь все на месте. Несмотря на то, что площадь сельских мини-маркетов небольшая, местные жители не обделены всеми необходимыми товарами ежедневного спроса. От бакалеи, хлебобулочных изделий, молочной и мясной продукции, свежих овощей и фруктов, рыбы и колбас, до хозяйственных мелочей, домашней химии и косметической продукции. Ассортимент хороший, выбор большой. Продукты все очень выложено, все очень красиво, хорошо. Товары для посуды, шампуни, все это. Не было у нас такого. Как и во всей торговой сети, в сельских магазинах «Евроопт» действует акция «Красная цена», работают фирменные дисконтные карты Е+, а каждый покупатель имеет возможность принять участие в популярной игре «Удача в придачу». Кроме этого, отдельным преимуществом магазинов «Евроопт» стоит назвать работу без выходных и принцип самообслуживания. Это уже успели оценить и жители агрогородка Бабиничи. Магазин хороший, продукты хорошие. Вот. Взяла салат.
Вот, масло взяла, яблоки взяла. По ценам даже как-то сказать не верится, что приходили в то, даже взятую шампунь 3, а здесь рубль. Это порошок. Там маленькая пачка 30, а тут большая 3 килограмма 5. В 2018 году, который объявлен в нашей стране годом малой родины, Евроопт принял решение продолжить расширять свое присутствие в глубинке. Компания взяла на себя ответственность за торговое обеспечение сельских жителей целиком. В любом населенном пункте, где проживает более 200 человек, Евроопт готов открыть магазин, а торговлю в деревнях с наименьшим населением обеспечить с помощью автолавок. Также при необходимости обеспечивается подвоз жителей в ближайший город к крупному торговому центру. С открытием новых магазинов Евроопт жители поселков и деревень фактически при покупке товаров смогут экономить почти треть. При этом открытие новых торговых объектов нашей компании способствует развитию местной экономики. Увеличиваются налоговые поступления в регионах, а также создаются новые рабочие места. Мы намерены дойти до каждого белорусского покупателя, обеспечив каждому жителю нашей страны широкий ассортимент товаров по честным ценам и самый современный торговый сервис. Что не менее важно, предложив покупателям в глубинке столичные цены, которые сегодня, как показывает мониторинг, намного ниже сельских, Евроопт тем самым вовлечет в здоровую конкуренцию остальных игроков на рынке местной торговли, а это опять же пойдет только на благо покупателя. На сегодняшний день в компании Евроторг более 520 магазинов Евроопт и Брусничка. Около полусотни из них имеют сельскую прописку. Также Евроопт имеет 44 автолавки, 3 из которых с системой самообслуживания. Развозной торговлей охвачены 15 районов страны, а маршруты автолавок включают почти 1300 деревень и 30 садовых товариществ. С началом комплексного обслуживания Аршанского района эти цифры в ближайшее время претерпят существенные изменения. Виктор Пралич и Леонид Табола. Новости, Аршанский район. А зараз навіны ад гульні «Удача в придачу» з Евроопт. Что заставляет всю страну примкнуть к телеэкранам каждый вторник? Встреча с удачей, шанс на которую дает Евроопт благодаря игре «Удача в придачу». Каждый вторник в прямом эфире телеканала ОНТ можно увидеть, как покупатели Евроопта или Бруснички, Е-доставки или Гипермола становятся обладателями квартиры, автомобилей и денег. 10 апреля не стало исключением. В этот день более чем 50 тысяч участников игры, получивших игровые коды за покупки со 2 апреля по 8 апреля, поприветствовала госпожа Фортуна. Они стали обладателями призов 63-го тура. Главный приз – квартиру в престижном районе столицы – выиграла жительница города Смолевичи Минской области Наталья Лузанова, экономист в декретном отпуске. Стало больше и на 3 автолюбителей. Новенькие внедорожники Nissan Жук достались минчанке Светлане Богдевич, фармацевту Ольге Климук из Гродно и экономисту из города Борисова Минской области Ольге Сколубович. Уже 12 апреля в том же столичном Е-Сити на Денисовской 8 счастливицы получили свои призы. Но и это еще не все. В 63-м туре игры были также разыграны 200 призов по 500 рублей. Среди счастливчиков, совершивших удачные покупки на прошлой неделе, оказались 20 жителей Витебской и Витебской области. И уже в среду, 11 апреля, в гипермаркете Евроопт Билево на Московском проспекте 130 встречали победителей из нашего региона. Познакомимся с этими везунчиками. Парфенович Валентина Николаевна, заведующая дошкольным учреждением. Геннадий Свидрицкий, город Новополоцк. ООО «Нафтанзавод Полимер». Лидия Макаренкова. Работаю в торговле. Лариса Романовская. Проживаю в городе Новополоцке. Кустова Ирина Петровна. На пенсии. Буланова Татьяна Петровна из города Полоцка. Сижу в декретном отпуске. Орлов Александр Леонидович. Работаю в ДРСУ 181. Анастасия Белолюбская. Я учусь в ВГУ имени Машерова. Ермолаев Кирилл Петрович. Из города Полоцк. Работаю на железнодорожном предприятии. Журова Оксана. Нахожусь в декретном отпуске. Я Редика Валентина Калинниковна. Работаю я в библиотеке. Жителям Витебщины уже не раз улыбалась фортуна. За время проведения игры «Удача в придачу» покупатели из нашего региона выиграли 3 квартиры в Минске, 23 автомобиля, 39 путевок на двоих на лучшие курорты мира и более 170 тысяч денежных призов. Дальше больше. Ведь в этом году удача заглядывает в дома
подарок участникам игры каждую неделю. Деньги, автомобили и квартира в Минске разыгрываются в прямом эфире ОНТ в столичном Е-Сити каждый вторник. А претендуют на призы игровые коды за покупки, совершенные на предыдущей неделе. Кому повезет уже 17 апреля, в день розыгрыша призов 64-го тура игры? Ответ на этот вопрос знает только госпожа Фортуна. Пожелаем, чтобы она была благосклонной к нашим землякам. Ведь на кону в этот вторник квартира в Минске, 3 автомобиля Hyundai Creta и еще более 50 тысяч других призов. Так что не забудьте до конца недели запастись игровыми кодами. И пусть удача в этот вторник как можно шире улыбнется жителям Витебска и Витебской области. Памятныя мерапрыемствы з нагоды міжнароднага дня вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў ладзіліся на гэтым тыдні ў гарадах і райцэнтрах Віцебскай вобласці. Сустрэчы былых вязняў са школьнікамі, урокі мужнасці, мітынгі рэквіем ля могілак і месцаў пахавання ахвяр фашызму. У Віцебску па традыцыі былыя малалетнія вязні сустрэліся ля помніка абеліска, які ўстаноўлены на месцы фашысцкага лагера 5-й полк. Тут у гады акупацыі фашысты замучылі і расстралялі больш за 150 тысяч чалавек. І тыя, хто выжыў, памятаюць пра гэта ўсё жыццё. Інна Кірыенкава сустрэлася з імі. Былыя вязні фашызму, жывыя сведкі тых жудасных падзей у 3-й Витебской гимназии, яны пастаянныя и заўсёды жаданыя гости. Мы довольны тем, что школа нас добросовестно здесь вот встречает, и это вдохновляет нас на дальнейшее жить, работать и участвовать в воспитании нашей молодежи. Музей былых малолетніх вязняў фашысцкіх канцлагераў – асаблівая гордасць гімназіі. Яго пачалі ствараць больш за 20 гадоў таму, афіцыйна адкрылі ў 2007. Разам з вучнямі, іх бацькамі, дзядулямі і бабулямі, педагогамі стварылі экспазіцыю, якую пастаянна папаўняюць. Тут сабраны дакументы, фатаграфіі і ўзнагароды малалетніх вязняў Віцебска і Віцебскага района. Сярод іх немало арыгіналаў, якія даслалі з Освенцима і іншых канцлагераў. Приносили копии, иногда даже приносили оригиналы. Это мы большую благодарность. Некоторые братья Сысоевы делали даже специальную обувь, которая была на самом деле использована в концлагерях. Каждый год мы получаем новые фотографии, новые награды, хоть они помятые и, может, даже выцветившиеся, но все равно очень большое спасибо этим людям. Каждый год у нас уходит очень из жизни много узников, и мы теперь ставим задачу, чтобы работать с узниками, которые остались, и с их детьми, с их внуками, правнуками, чтобы они приходили и проводили экскурсии сами по этому музею. Школьнікі шануюць памяць гэтых людзей і пастаянна пацвярджаюць гэта на справе, арганізоўваюць для іх падобныя сустрэчы. Спецыяльна да гэтага дня падрыхтавалі літаратурна-музычную кампазіцыю, лейтматывам якой стала жорсткае асуджэнне вайны, бесчалавечнасці і людскіх пакут. Сустрэча з вязнямі фашызму прадоўжылася ля помніка абеліска, які ўстаноўлены на месцы фашысцкага лагера 5-й полк. Другі па велічыні пасля Трасцянца лагер смерці ў Беларусі дзейнічаў да самага вызвалення горада. Па сведчанні выжыўшых, штодзень гітлераўцы расстрэльвалі па 200-250 чалавек. Сярод тых, хто цудам выжыў, і Марыя Івановна Якубовская. Нам на сыне кормили, что мы приносили, дети такие маленькие, под проволоку подлазили, то и мы и ели, а иначе нам ничего не давали, ничего не давали. Усяго за гады Другой сусветнай вайны ў лагерах смерці загінулі каля 20 мільёнаў чалавек, з іх 5 мільёнаў дзяцей. Гэтыя і іншыя факты ўспомнілі ўдзельнікі мітынгу. Да помніка яны ўсклалі вянкі і кветкі. Святары адслужылі малебен. А тым, каму пашчасціла выжыць, нізкі паклон. Яны жывыя сведкі той вайны, і клопат пра іх павінен быць адналежным. Наша областная организация выиграла тендер у германского фонда «Память, ответственность и будущее». Цель этого проекта – улучшить жизнь бывших малолетних узников. То есть спасти их от одиночества, сделать, чтобы они больше знакомились друг с другом, совершали экскурсии, посещали театр, кино и другие мероприятия. Проводили оздоровительные мероприятия в территориальных центрах. У вобласці пражывае каля 4000 былых вязняў. Клопат і ўвага да іх – абавязак кожнага з нас. Інна Кірыенкава, Станіслав Дудзін, Навіны Віцебск.
Супрацоўніцтва паміж праваслаўнай царквой і праваахоўнікамі. У Талачыне ўрачыста адкрылі новы будынак аддзялення дэпартамента аховы Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. Яго пабудавалі за спонсарскія сродкі і ахвяраванні Свята-Пакроўскага жаночага манастыра. Міністр ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь Ігор Шуневіч даў станоўчую ацэнку такому партнёрству. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Праваслаўная царква вярнула сабе будынак, які гістарычна належаў ёй, а да апошняга часу займаў мясцовы аддзел дэпартамента аховы. Узамен прыняла ўдзел у фінансаванні будаўніцтва новага для вартавых правапарадку. Аб'ект быў узведзены ў сціслыя тэрміны. Падрадчыкам выступіла Аршанская будаўнічая кампанія. Усе кабінеты аснашчаны сучасным абсталяваннем, створаны камфортныя умовы для работы. Все добротно, все как бы современно, соответствует всем нормативным требованиям. Поэтому я думаю, что здесь будет очень хорошо работать. З наваселлем талачынскіх ахоўнікаў павіншаваў міністр унутраных спраў Ігор Шуневіч. Ён выказаў асаблівыя словы падзякі манашкам і супрацоўнікам аховы, якія прыклалі нямала намаганняў у правядзенні добраўпарадкавання і азелянення тэрыторыі, а ў падарунак уручыў ключы ад новага аўтамабіля. Мне кажется, это самый цивилизованный способ решения подобных вопросов, которые иногда возникают в государстве. Этот способ как раз-таки и очень ярко характеризует эту связь, которая существует между государством, людьми, верующими, служивыми людьми. Сегодня замечательный, прекрасный повод порадоваться тому, что в пасхальную неделю случился такой праздник. В первую очередь для нас мы получили шикарное место для работы. Они получили прекрасное здание для того, чтобы охранять покой нас. А мы получили здание, историческое здание, которое примыкает к нашей земле, для того, чтобы воспитывать молодежь, чтобы не случилось то, от чего нужно было охранять. Для талачынцаў гэта важная гістарычная падзея. Іх святыня, Свята-Пакроўскі жаночы манастыр, помнік архітэктуры позняга барока, стала адзіным ансамблем. Прыемна, што адбылася яна ў год малой радзімы. Гістарычная справядлівасць узноўлена. Зараз гэты будынак належыць Свята-Пакроўскаму жаночаму манастыру. Тут будзе створаны духоўна-асветніцкі цэнтр, дзе размесцяцца камп'ютарны клас, спартыўная зала. Адным словам, будуць створаны ўсе умовы для духоўнага выхавання падрастаючага пакалення. Манастыр быў заснаваны пры Свята-Пакроўскім храме, пабудаваным у 1604 годзе канцлерам Вялікага княства Літоўскага Львом Сапегам. Побач з храмам быў узведзены манастырскі жылы корпус. У гады савецкай улады прыходу належаў толькі храм. Будынак манастыра аддалі ваенкамату, і толькі ў 1996 годзе яго вярнулі прыходу. У 2004 манастыр адрадзілі. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Талачын. Рэалізацыя білетаў на ўсе праекты 27-га міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску пачалася не толькі ў касах абласнога цэнтра, а і ў інтэрнэце для аматараў форуму з усяго свету. У продажы квіткі на пляцоўкі Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа, канцэртны залы Віцебск, дзе пройдуць 10 спектакляў тэатральных сустрэч. У Віцебск прыедуць Олег Меншыкаў, Алена Яковлева, Вячаслаў Разбягаеў. Парадыў гледача юбілейны фестывальны праект «Лялечны квартал», сцэны якога прыме тэатры з Беларусі, Расіі і Украіны. У абласной філармоніі пройдуць 3 праекты для аматараў аркестравага гучання і шоу-раяляў. На галоўнай пляцоўцы ў летнім амфітэатры запланаваныя 19 канцэртаў. Пользуются большой популярностью наши традиционные проекты. Это открытие, закрытие. Хорошо очень продаются билеты на «Золотой хит», юбилейный концерт Александра Морозова, ну и многие-многие другие сольные концерты. Я уверен, что каждый проект найдет своего зрителя, и каждый зритель найдет то, что он искал. Дарэчы, на сёння на канцэрты 27-га міжнароднага фестывалю мастацтваў рэалізавана ўжо каля 12 000 білетаў. Некалькі тысяч забраніраваны. У чаканні славянскага базара ў Віцебску супрацоўнікі унітарнага прадпрыемства «Віцебск-Аблгаз» правялі агляд конкурс мастацкай самадзейнасці. На працягу некалькіх гадзін на сцэне канцэртнай залы «Віцебск» ладзіўся канцэрт, які ўключыў 75 разнастайных нумароў, у якіх выступілі не прафесійныя артысты, а амаль 500 таленавітых работнікаў прадпрыемства. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў.
Віцебскія газавікі заўсёды славяцца высокім узроўнем самадзейнага артыстычнага майстэрства. Яны самыя актыўныя удзельнікі гарадскіх, абласных і рэспубліканскіх канцэртаў і акцый. Творчы кацёл на прадпрыемстве пастаянна бурліць. Тут умеюць адшукваць таленты і падтрымліваць іх. У гэты дзень на сцэне самыя моцныя калектывы, якія былі выбраны на папярэднім этапе мастацкага агляду конкурсу. В каждом структурном подразделении Витебск-облгаза имеется свой самобытный творческий коллектив, рост которого мы наблюдаем каждый год. Свидетельство этому мы видим выступления наших артистов на различных площадках района, области, республики, даже международные есть выступления. Вокал, хоровыя спевы, хореаграфія, арыгінальны жанр. Галоўная умова конкурсу, каб усе прадстаўленыя нумары былі новымі і непаўторнымі. Кожны удзельнік канцэрта імкнецца ўразіць членаў журы выканаўчым і сцэнічным майстэрствам, мастацкім узроўнем і касцюмамі. Без адпаведнай падрыхтоўкі, шматлікіх рэпетыцый і прагонаў добра пастаўлены нумар ніколі не атрымаецца. В этом году мы решили подойти с новой концепцией. Силами наших музыкантов, работников мы создали вокально-инструментальный ансамбль. Мы все-таки делаем уклон на белорусские исполнителей. У нас будут такие композиции, как «Песняры Беловежская пуща», это вокально-инструментальный ансамбль, попурри из старых фильмов, как советской эпохи, так и белорусской. Ну и, конечно, танцевальный жанр. Наш коллектив танцевальный тоже в этой нише занимает достойное место. Мы тоже подготовили хороший номер. Старшыня абласнога савета дэпутатаў Владимир Цярэнці ўбачыў шмат выступленняў аматарскіх і прафесійных артыстаў. Канцэрт віцебскіх газавікоў ён вылучае асобна. Нават у водпуску старшыня абласнога савета знайшоў час, каб убачыць новыя нумары артыстаў-аматараў. Находясь в отпуске, прийти, конечно, на такое мероприятие, это не подвиг, это действительно большое колоссальное удовольствие. Потому что не случайно коллективы облгаза в совокупе всегда называли и сегодня называют филармонией облгаза. Коллективы действительно многие сегодня имеют звания и заслуженные, и народные. Это не случайно, потому что пускай, да, сегодня там танцуют, поют, работают именно любители, но они выступают как профессионалы. И поверьте, сегодня я хочу сказать именно теплые добрые слова в адрес этого коллектива, его творческих союзов, именно за то, что на многих наших мероприятиях они всегда выступают, никогда нам не отказывают. И вот эта вся наша яркая палитра мероприятий, которая проходит в течение всего года на территории нашей области, никогда не обходится без коллективов облгаза. Па выніках агляду конкурсу прадстаўнічае журы вылучыла пераможцаў у 10 номінацыях. Яны ў сваю чаргу пазмагаюцца за гран-пры у верасні на гала-канцэрце, прысвечаным Дню работнікаў нафтавай і газавай прамысловасці. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, навіны Віцебск. Віцебшчына, якую ведаюць нямногія. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі прадстаўлены фотаздымкі знакамітага археолага, доктара гістарычных навук Леаніда Аляксеева. Выстава прымеркаваная да 10-годдзя з дня смерці навукоўцы і расказвае пра адно з захапленняў Леаніда Васильевича фатаграфію. У 2013-м архіў навукоўцы і яго сваякі перадалі ў краязнаўчы музей. Для выставы выбралі рэдкія фотаздымкі, на якіх адлюстраваныя гарады і мястэчкі Віцебшчыны другой паловы 20-го стагоддзя. Упершыню можна ўбачыць панараму Віцебска вакол царквы Благавешчання да таго, як храм быў разбураны. Это не просто фотограф, который ищет какой-то удачный кадр, а фотограф, историк, археолог, он снимает объекты всесторонне. То есть есть снимки, которые имеют и художественное значение, но основная масса, конечно, имеет историческое значение для восстановления облика многих памятников. Это и храмы, и усадебные постройки, многие из которых сейчас или уничтожены, или которые находятся в еще более худшем состоянии, чем на этих снимках. На выставе прадстаўлены 111 фотаздымкаў і 5 панарам. На іх завулкі, плошчы, славутасці і храмы Віцебска, Полацка, Браслава, Глыбокага, Пастаў. Многія з адзнятых помнікаў не захаваліся, многія істотна змяніліся. Выстава дае магчымасць заглянуць у былое і ўбачыць, як выглядала Віцебшчына шмат гадоў таму.
Сардэчны патруль у Віцебску. Абласны цэнтр стаў удзельнікам рэспубліканскага праекта супраць інфарктаў і інсультаў у адным вымярэнні. Са студзеня на адкрытых сустрэчах з кардыёлагамі і неўролагамі больш за 6 000 беларусаў атрымалі вычарпальную інфармацыю пра прычыны інсультаў, іх дыягностыку і прафілактыку. А таксама пазнаёміліся з тэхналогіяй АФІП, якая дазваляе выявіць адным націскам кнопкі мігальную арытмію, прычыну інсультаў з самымі цяжкімі наступствамі. Ажыццявілі праект вытворцы танометраў «Мікралайф» і нацыянальны партал «Здаровыя людзі» пры падтрымцы Міністэрства аховы здароўя Рэспублікі Беларусь. Чаму навучыў сардэчны патруль віцебскую аўдыторыю, ведае Юлія Локцева. Кантроль артэрыяльнага ціску – адзін з галоўных метадаў прафілактыкі інсультаў і інфарктаў. Распавесці пра памылкі, навучыць карыстацца танометрамі – важная практычная частка на сустрэчах з сардэчным патрулём. Як атрымаць правільныя паказчыкі, на майстар-класах дэманструюць спецыялісты па танометрах кампаніі «Мікралайф». Сацыяльнаму педагогу Андрэю Кавалёву з Віцебска трымаць пад кантролем свой ціск дапамагае танометр з галасавой функцыяй. Сустрэчы ў межах праекта ў адным вымярэнні прайшлі ва ўсіх абласных цэнтрах. Удзельнічалі ў іх тысячы беларусаў рознага ўзросту. Арганізатары хацелі прыцягнуць і ўвагу моладзі. На жаль, інфаркты і інсульты штогод маладзеюць, і аб прафілактыцы варта паклапаціцца як мага раней. А яшчэ маладым трэба памятаць, што хвароба не выбірае і можа здарыцца з роднымі і блізкімі кожнага. Любые меры разумного вмешательства, предотвращения этой ситуации гораздо дешевле и доступнее, чем то, что требуется выполнить тогда, когда случается цереброваскулярное заболевание, нарушение мозгового кровообращения. И на этом этапе у нас гораздо больше времени, возможностей и индивидуального подхода. Вядучыя спецыялісты ў кардыялогіі, неўралогіі і рэабілітацыі нагадалі сімптомы інсульту і дзеянні па аказанні першай дапамогі. Далі практычныя парады па арганізацыі ладу жыцця, якія змогуць знізіць рызыку інсульту. Все эти мероприятия, безусловно, позволят снизить и заболеваемость артериальной гипертензии, и риск развития осложнений, таких опасных, как инсульт, инфаркт в Республике Беларусь. Сучасныя тэхналогіі дазваляюць самастойна вызначыць не толькі свой ціск, але і небяспечны перадінсультны стан. Падчас сустрэчы спецыялісты «Мікралайф» пазнаёмілі з танометрамі новага пакалення. Сучасныя тэхналогіі ратуюць жыццё. Человек берет обычный тонометр «Микралайф», в котором внедрена эта функция АФИП, которая диагностирует мерцательную аритмию. Одним нажатием кнопки измеряет давление. И не дай бог, конечно, но если он видит на экране монитора этот значок АФИП, в самую первую очередь он звонит в скорую, вызывает врача и решает эту проблему, для того, чтобы избежать инсульт и спасти свою жизнь. Праект у адным вымярэнні нагадаў, што інструменты для барацьбы з інфарктамі і інсультамі сёння даступныя кожнаму. Галоўнае памятаць пра іх і карыстацца імі. Юлія Локцева, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Зразумела, што лепшая прафілактыка хваробы – гэта заняткі спортам і здаровы лад жыцця. Да мяне далучыўся мой калега Сергей Мисурагін, які сябруе са спортам фізічна і інфармацыйна. Які анонс ты падрыхтаваў на гэты раз? Волейбольны клуб «Марка ВДТУ» згуляе за 5-6 месца ў сёлетнім чэмпіянаце. Баскетбольны «Рубон» правядзе заключную гульню гладкага этапу розыгрышу. Гандбольная «Віцябчанка» працягне барацьбу за бронзавыя медалі. Акрамя гэтага балельшчыку чакаюць спаборніцтвы па барацьбе, каратэ, спартыўнай акрабатыцы і веласіпедным спорце. 18 кастрычніка віцебскі «Рубон» у спорткомплексе ЦСКА згуляе апошні матч гладкага розыгрышу супраць сталічнага імпульса. А па сутнасці гэты паядынак стане апошняй генеральнай рэпетыцыяй. Напярэдадні гульню ў плэй-оф, дзе таксама сапернікам віцеблян будзе сталічны імпульс «Будуір». У гэты ж дзень толькі ў Гродна гандбольная «Віцябчанка» памераецца сіламі з мясцовай гарадзенчанкай. Гэта будзе спрэчка за трэці радок турнірнай табліцы. Пакуль саперніцы апярэджваюць нашых землячак на 1 ачко. Яшчэ адзін матч нашы гандбалісткі на гэтым тыдні не згуляюць дома. 21 красавіка іх праект замінуе сталічнай БНТУ «Белаз». У гэтыя тэрміны волейбольны клуб «Марка ВДТУ» адправіцца ў Брэст, дзе ў серыі матчаў плэй-оф за 5-6 месца сустрэнецца з заходнім Бугам. Летась нашы землякі фінішавалі 6-мі ў чэмпіянаце. Калі і сёлета яны не змогуць узняцца вышэй, то можна будзе казаць, што задачы, пастаўленыя на сезон, не выкананы. А падагульніць выступленне прадстаўнікоў гульнявых відаў спорту футбольны клуб «Віцебск» 23 красавіка падапечныя Сергея Ясінскага сустрэнуцца з барысаўскім «Батэ». А зараз да іншых тэм. 19 красавіка ў стайках стартуе першынство Рэспублікі Беларусь па вольнай барацьбе сярод моладзі. Зборная Віцебскай вобласці будзе прадстаўлена поўнай камандай і пазмагаецца за медалі ў асобных вагавых катэгорыях.
Аналагічная задача будзе стаяць і перад камандай віцебскіх веласіпедыстаў. 18 красавіка ў Новагрудку пройдзе этап Кубка краіны і тур чэмпіянату Беларусі ў гонцы крытэрыум. А ў Оршы тым часам будзе ладзіцца першынство в обласці па каратэ. Айчынныя прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў традыцыйна моцна выступаюць у гэтай дысцыпліне, а там у спаборніцтва абяцаюць быць цікавымі. І завершу агляд стартам, які прыме абласны цэнтр. 19 кастрычніка тут пройдуць адкрытыя абласныя спаборніцтвы Кубак касманаўтыкі 2018 па спартыўнай акрабатыцы. Традыцыйна спартыўны форум збярэ спартсменаў з блізкага і далёкага замежжа. Што такое філалідыя? Не кожны з нас зможа адказаць на гэта пытанне. Давай прыадкрыем завесу таямнічасці. Віцяблянін сабраў калекцыю з 19 тысяч бутэлечных коркаў. Такім хобі Антон Козлоў пачаў займацца 25 гадоў таму. І зараз яго экспазіцыя ўваходзіць у тройку самых буйных у нашай краіне. У такога збіральніцтва ёсць нават спецыяльны тэрмін філалідыя. А тых, хто займаецца гэтай справай, называюць філалідыстамі. Віктор Праліч дзеліцца ўражаннямі ад калекцыі. Сваю буйную калекцыю бутэлечных коркаў Антон Козлоў пачынаў банальна. Аднойчы 25 год таму ён сябрам купіў па бутэльцы аднолькавага напою і здзівіўся, што коркі на іх былі розныя. Будучы калекцыянер зацікавіўся, стаў высвятляць, шукаць. І зараз яго экспазіцыя ўключае 19 тысяч коркаў со 160 краін свету. Самая старая пробка у меня – это, наверное, пробки Советского Союза. Период 68-76 год. Эти пробки, чем они отличаются? Они сделаны из алюминия, и у них есть цифра. Цифра обозначает дату выпуска пива, потому что раньше пиво было свежее, и больше 3 дней ее нельзя было хранить. Поэтому здесь, вот, к примеру, в данной пробке 25. Значит, 25 числа она была выпущена. Расказваць пра коркі Антон гатовы гадзінамі, бо з кожнай звязана свая унікальная гісторыя. Папаўняць калекцыю дапамагаюць паездкі за мяжу, сябры, інтэрнэт-форумы і нават з'езды калекцыянераў. І калі пачыналася ўсё з айчынных коркаў, то зараз у ёй экспанаты з кожнага кантынента, а па заводах-вытворцах можна вывучаць геаграфію. Самое интересное, что есть пробки, благодаря которым я начал изучать географию. Вот у меня есть пробки из Сан-Томе и Принсипи. Я не знаю, где это, но пробочка у меня уже есть. А гэта ўжо калекцыя-экспазіцыя. Самыя дарагія сэрцу экземпляры ўпісаліся ў інтэр'ер кватэры. Аднак тут месцам для калекцыі прыходзіцца дзяліцца і сынам. Калісьці Жора проста знайшоў корак для бацькавай калекцыі, але потым перарасло ў асобны занятак. Большая часть у меня, конечно, из мультиков, комиксов. Это детский напиток, как вас. Калекцыянер прызнаецца, кожны корак ведае, што называецца ўтвар. У двух аднолькавых экспанатах на першы погляд знойдзе свае адметнасці. Зараз Антон разам з удзельнікамі віцебскага клуба «Дзвінскія коркі» збіраецца ехаць на злёт аматараў падобнай атрыбутыкі, адкуль з упэўненасцю, кажа Антон, прывязе чарговыя экспанаты для сваёй 19-тысячнай калекцыі. Віктор Праліч і Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся на наступным тыдні на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага.